108 дзён беларусы змагаюцца з узурпацыяй улады бесперапынным гвалтам. Белсад працягвае сваю працу. Вынікі гэтага аўторка падвядзем разам у аб'ектыве. З вами Віталь Бабін. Запрашаю на выданне. Беларусь-Калі. Яшчэ адзін шахцёр адмовіўся падымацца з загону на паверхню. Там уже не за что бояться. Зарплата упала. В долларовом, если эквиваленте, раза в 3 почти. Вернем часы НКВД. Новый выпадок вандализму у Куропатах. Потому что они не понимают вообще, что такое практика НКВД и что такое репрессии. Они думают, что, наверное, что они чистые, невиновные, что они из-за этого они останутся вне репрессий. Трагедия одного города, як выживае российский Владивосток без отопления и воды. Все, с кем я разговариваю, все люди в городской группе, которая Владивосток называется в Фейсбуке, они все пишут, что нас бросили, что хозяев города просто не видно, что ничего не делается. Все, что делается руками самих людей. Яшчэ двое працаўнікоў Беларусь-Калію адмовіліся вяртацца з шахты на паверхню, дзе б'юць пенсіянераў, калечаць моладзь, звальняюць і кідаюць за краты тых, хто дамагаецца перамен. Новыя ўдзельнікі нацыянальнай стачкі не баяцца звальненняў, баяцца жыць у старой сістэме і залежыць ад яе. Пра тое, што новага ў забастоўцы, Юлія Цяльпук. Нацыянальная стачка уцягвае стратэгічныя для эканомікі Лукашэнкі прадпрыемствы. Наглядзеўшыся на працяг рэпрэсіяў, у апошнія выходныя працаўнік Беларусь-Калію Александр Клязович вырашыў пратэставаць як умее. Отработал смену и сказал, что не хочу покидать свое рабочее место и буду тут находиться. Вывезлі мужчыну з шахты а палове на 4:00 ночы, агледзелі, што не п'яны, і папярэдзілі, што можа згубіць працу. У стачку уступіў таксама ягоны калега Сергей Журневич ад імя сваёй бригады. Люди, которые ушли в стачку, это достаточно квалифицированные рабочие, то есть, заслуженные, которыми можно было бы гордиться. И не стоит говорить о том, что кто-то может занять их место. Пратэстуюць і ў нафтаперапрацоўчай галіне. Ад заўтра не выходзіць чарговы працаўнік нафтану Иван Ленкевич. Присоединяюсь к общенациональной стачке. Не выхожу 25.11.20. Вахта с 8:00. Поддерживаю все народные и локальные требования. Живе Беларусь! Працаўнікі мазырскага НПЗ свае патрабаванні да кіраўніцтва давялі яшчэ ў жніўні. Замест крокаў насустрач, 9 лістапада камісія па калектыўнай дамове заблакавала працаўнікам магчымасць на абарону ад звальнення пры дапамозе прафсаюзаў. Разам з гэтым выросло давление. Оно стало беспрецедентным. В течение недавнего времени было уволено 2 человека по совершенно надуманным причинам. 28-гадовы спецыяліст першым на прадпрыемстве учора увайшоў у стачку. Ягоны былы калега, жыхар Мазыра Юры Чаранкоў, разам з жонкою мусіў уцякаць за мяжу пасля таго, як падаў заявы на міліцыянтаў у следчы камітэт. Пасля гэтага пачалося у нас кашмарнае жыццё. Нам бесперапынна тэлефанавалі. Да нас прыходзілі дамоў, у галоўны вышук. Нас забіралі ў міліцыю, пракуратуру. Прэсавалі маральна. Тым не менш, па некалькі асобаў на дзень далучаюцца да пратэстаў на беларускіх прадпрыемствах. 24 лістапада шэрагі тых, хто ў стачцы папоўнілі працаўнікі Салігорскага пасату, Ніва холдынгу і беларускай чыгункі. Падтрымлівае людзей і стачкам, і незалежныя прафсаюзы, і праваабаронцы. Юрыст прафсаюзу РЭП Леонід Судаленка з Гомля сочыць за метадамі ціску кіраўніцтва на працаўнікоў, адзначае, што звальняюць найчасцей нібыта за прагул. У такіх выпадках працаўніка можна аднавіць на працы. Больш складана, калі ў працаўніка скончыўся контракт. Кончится контракт, и наймальник мае право без тлумачэння причинаў выкинуть любого, подкреслю, самого добросумленного работника на улицу. У сённяшніх умовах улада пойдзе на ўсё дзеля того, каб з працоўных калектывах прыбраць тых, хто згодны пратэставаць. Удзельнікаў стачкі дзяржава вінаваціць у падрыве эканомікі. Працоўныя нязгодныя. Если будут честные выборы, я согласен по 3 смены в шахте сидеть, чтобы поднимать эту страну и работать. Я хочу работать, я хочу жить в этой стране. Я хочу, чтобы мои дети были в нормальной стране. Я пока вижу только тупик.
Паводле калійшчыкаў, іх заробкі ўжо ўпалі амаль у 3 разы ў доларавым эквіваленце. Юлія Цяльпук, Белсат. І спадарства навіна з апошніх хвілінаў знікла сувязь з нашым калегам Ігорам Ільяшом, мужам Кацярыны Андрэевай, якую сёння палітвязнем праваабаронцы прызналі палітычным вязням. Мы будзем спадарства сачыць за лёсам нашых калегаў, абавязкова вам будзем паведамляць усё самыя апошнія навіны. Тым часам суддзі вельмі высока цэняць відэа Белсату. Гэтак у судзе Ленінскага раёну Магілёва 15 секунд знятага для нашага тэлеканалу матэрыялу ацанілі, увага, ў 2700 рублёў. Столькі маюць заплаціць нашы магілёўскія калегі. 50 базавых штрафаў корэспандэнтка Аліна Скрабунова і 50 базавых аператара Александр Сідарэўскі. У адміністрацыйным протоколе сказано, что нібыта я удзельнічала ў незаконным вырабе прадукцыі СМІ. Хотя у артыкуле 22.9 няма такой выразу, что удзел. Ёсць только выраб прадукцыі СМІ. І вырабам прадукцыі СМІ, як мы гэта даводзім ужо не першы раз і не першы ход, займаецца рэдакцыя СМІ, а не журналісты. Ну і ад таго такія вялікія штрафы, таму што яны прадугледжаны для юрыдычнай асобы, а не для фізічнай асобы. За гэтыя 15 секундаў відэа суддзя Аксана Ратнікава пакарала нашых калегаў буйным штрафам. Тым часам дзвюх зняволеных журналістак, якія супрацоўнічаюць з Белсатам, Кацярыну Андрэеву, Дар'ю Чульцову, а таксама журналістку Тутбай Кацярыну Барысевіч, праваабаронцы прызналі палітычнымі зняволенымі. Як адзначаюць абаронцы правоў чалавека, дзяўчат утрымліваюць пад арыштам за выкананне сваіх прафесійных абавязкаў. Агулам жа цяпер 9 незалежных журналістаў праходзяць у крымінальных справах. Дэпутаты Палаты прадстаўнікоў у бліжэйшым часе разгледзяць законапраект аб недапушчальнасці гераізацыі нацызму. Пра гэта заявіў Александр Лукашенко, прымаючы замежных амбасадараў. Яшчэ былі абяцанні пазбавіцца, цытата, фашысцкіх сімвалаў на вуліцах, маючы на ўвазе бел-чырвона-белы сцяг. А як яшчэ сілавікі, верныя Лукашэнку, спрабуюць запужаць актыўных грамадзянаў, распавядзе Ярослаў Стешык. Андрюшечка, мы с тобой. Андрюшечка, мы любим. Я с вами. У кастрычніцкім судзе Віцебску пачаўся першы з працэсаў супраць удзельнікаў мірных шэсцяў у верасні. Такіх крымінальных справаў тут прынамсі 6. Абвінавачанаму Андрэю Тимофеенку пагражае да 5 гадоў турмы за гвалт або пагрозу гвалту ў дачыненні службовай асобы. Суддзя Снежана Киндеева. Андрей уже 2 месяца сидит у следчем изоляторе. Количество уголовных дел, как мы называем, политически мотивированных, которые заведены по Витебской и Витебской области, гораздо больше, чем нам известно. То есть у нас на контроле есть определенное количество дел. То есть это те дела, в которых мы оказываем правовую помощь родственникам задержанных и лиц, в отношении которых возбуждены уголовные дела. Андрея Тимофенко затрымали за удел вось у гэтым шэсці пратэсту 6 верасня на Витебской улице Ленина неподалёк летнего амфитеатру. Тады не было никаких массовых беспорадков. Колонна протестующих мирных граждан, ничего не ломая, ничего не громили, шли по улице. Им перегородили улицу там, то ли сотрудники милиции, то ли просто люди в камуфляже. То есть они были без опознавательных знаков. Со стороны Андрея насилия никого не было, но обвиняют его именно в том, что он применил насилие. Насамрэч судзяць не за удел у шэсці, а за актыўную грамадзянскую позицию, кажа Александр. Они хотят, как я понимаю, на этом деле испробовать методику, чтобы в дальнейшем уже, так сказать, граждан по отработанной схеме привлекать, так сказать, уже пачками. А гэта міліцэйскае відэа пра крымінальны пераслед 2 жыхароў Маладзечна. Артыкул «Арганізацыя і падрыхтоўка» або актыўны удзел у дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Мужчынам пагражае до 3 гадоў турмы за транспарант с потребованием справедливости. За что были задержаны сегодня? За растяжку плаката на пересечении улиц Великой гостиницы Богдана Хмельницкого. Працягваецца і адміністратыўны пераслед. Суды над затрыманымі ў нядзелю і панядзелак. В воскресенье задержали отца. Он вышел в магазин на Каменной Горке, и потом мы где-то через полчаса начали ему звонить на телефон. Телефон уже был недоступен. Напрыклад, у суде Заводского району столицы сёння ўсім пераважна давалі арышты до 15 дзён. Данные сотрудников правоохранительных органов сокрыты, что не предусмотрено процессуально-исполнительным законодательством в данном случае. По нашему мнению, такие доказательства не имеют никакой юридической силы, поскольку получены с нарушением закона.
Але ў масках і з фальшывымі прозвішчамі міліцыянты не толькі затрымліваюць грамадзянаў і даюць паказанні ў судах. Нават фотарэпартаж з узнагароджання найлепшых працаўнікоў менскага АМАПу дзяржаўныя СМІ апублікавалі вось так, без галоваў. Ярослаў Стешек, Белсат. Виктору Бабарыку и топ-менеджерам Белгазпромбанку предъявили обвинувачение. У КДБ поведомили, что попереднее расследование криминальной справы скончено. Вину у инкриминованных злочинствах признали все фигуранты справы, за выключением Виктора Бабарыки. Былому старшиню правления Белгазпромбанку Виктору Бабарыку, якого у КДБ назвали организатором злочинной деятельности, выставили обвинувачение у атрыманні хабару, организованную группой у особливо буйным памеры, а так само легализация адмывання сродкаў, атрыманых злочинным шляхом у особливо буйным памеры. Топ-менеджерам банку Сергею Шабану, Александру Ильясюку, Кириллу Бадзею, Дмитрию Кузьмичу, Алексею Задойку и Сергею Добролету выставили обвинувачение у атрыманні хабару, организованную группой у особливо буйным памеры. Виктора Кабяку винавацяць у дачы хабару у буйным памеры. Вернем практыку НКВД. Гэткі надпіс з'явіўся на камяні з выявамі святых у курапатах. Неабыякавыя менчукі аднавілі выгляд помніка, а вось міліцыі і ўлады ўчынак праігнаравалі. Пра што? Пра час звычайнага вандалізму сведчыць заклік у месцы памяці ахвярам крывавага тэрору, адказы ў матэрыяле Юліі Лабановай. Курапаты – месца пакутаў і памяці пра сталінскія рэпрэсіі. У 1930-40-е гады ў гэтым лясным масіве на ўскрайку Менску працаўнікі НКВД расстралялі дзясяткі тысячаў тых, каго дзяржава прызнала ворагамі народу. Сёння на помніку забітым узнік надпіс з абяцаннямі вярнуць гэткую практыку. Видать, хотели намекнуть, что расстреливали безвинных людей, что это может не повториться. Я лічу, што гэта не выпадкова, таму што у нашым грамадстве зараз ідзе сутыкненне двух узглядаў на жыццё. І гэта правакацыя. Пра ўчынак стала вядома з публікацыяў у інтэрнэце. Калі ва ўрочышча прыехалі неабыякавыя менчукі, змыць надпіс спрабаваў працаўнік лясгасу. Сітуацыя абурыла таксама і выпадковых мінакоў. В таких местах нельзя устраивать вандализм, тем более там камень с иконой был. В любом случае, все, что возвращает нас к тем временам и к тем событиям, ни к чему хорошему не приведет. Конечно, вернемся. Мы уже вернулись. Змаганне актывістаў за ўшанаванне памяці ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў трывае ў Беларусі фактычна з моманту адкрыцця курапатаў. Неаднаразова на загад уладаў тут знішчаліся ўсталяваныя людзьмі крыжы. Невядомыя бурылі лаву Клінтона, помніка ад былога прэзідэнта ЗША падчас ягонага візіту ў Менск. Некалькі гадоў таму у былой ахоўнай зоне мемарыялу дазволілі пабудаваць рэстаран «Паедзем-паедзім». Праціўнікаў забаўляльнай установы на касцях штрафавалі ды арыштоўвалі. Палітычныя рэпрэсіі – гэта заўсёды была аснова палітыкі Александра Лукашэнкі, падаўленне палітычных апанентаў, вось фізічнае, псіхалагічнае ціск на палітычных апанентаў, таксама замарозка грамадства, каб ніхто нічога не мог сказаць. Все гэта, безумоўна, нараджае паралелі са сталінскімі часамі, і Лукашенко іх не любіць, Лукашенко іх не хоча. Падчас свайго кіравання Лукашенка ні разу не наведаў курапатаў. Цяперашні акт вандалізму абумоўлены нагнятаннем прапаганды гвалту з боку ўладаў, мяркуе гісторык Дмітрый Дрозд. Они не понимают вообще, что такое практика НКВД и что такое репрессии. Они думают, что, наверное, что они чистые, невиновные, что они из-за этого они останутся вне репрессий. Но репрессии, это сталинские репрессии, это совершенно случайный процесс, под который попало 99,9 через запятую процентов вообще невиновных людей. Па факце прычынення шкоды гісторыка культурнай каштоўнасці, да якой належаць курапаты, маюць прыцягваць да адказнасці. Аднак ці будуць? Ранейшых выпадкаў вандалізму ва ўрочышчы міліцыя не расследавала. Юлія Лабанова, Белсат. Навесці жестачайшы парадак. Ну, колькі разоў мы ўжо чулі гэтыя словы ад аднаго ўсім нам вядомага чалавека. Тым часам, ад моманту, калі Лукашенко даў загад свайму памочніку Александру Барсукову разабрацца сітуацыю ў менскіх дварах, прайшоў роўна тыдзень. Апошні паабяцаў, што ўсё будзе зроблена, а Лена Дубовік праінспектавала сталіцу на прадмет моцы слоў чыноўніка.
Больш за 40 менскіх двароў увайшлі ў спіс тэрыторыяў, дзе неабходна было ўзмацніць кантроль і цягам 7 дзён навесці парадак. На этой неделе порядок должен быть наведен в Минске. Інспектар па сталіцы Александр Барсукоў указ кіраўніка краіны паабяцаў выканаць. Быў распрацаваны цэлы спіс захадаў для навядзення парадку на тэрыторыях, цытата, схільных да ўплыву дэструктыўна настроеных грамадзянаў. Адным з такіх апальных двароў стала так званая плошча Праўды. Некалькі дзён таму камунальнікі зафарбавалі тут мурал з гербам пагоня, але жыхары з такім рашэннем не пагадзіліся. Цягам усяго тыдня камунальнікі ў суправаджэнні міліцыі зафарбоўвалі нацыянальную сімволіку, здымалі сцягі, руйнавалі мемарыялы. Але ўзорнага парадку не атрымалася. Потому что людей, наверное, больше, тех, кого волнует будущее, те, которые волнуют справедливость. Поэтому если бы это было 3 человека на район, конечно, закрасили, и ничего бы не появилось снова. Ввиду того, что большинство людей не поддерживает текущую власть, то подобное, скажем так, гражданское неповиновение внутри самого народа. Мы выступаем за правду, за ненасилие, за свободу, за добро. А все, которое вот они олицетворяют, Барсуков с его командой олицетворяют свой порядок, это типичная ложь, насилие. Незважаючы на захады камунальнікаў, вечарамі ў розных частках горада ўзнікаюць мемарыялы, людзі выходзяць у свае двары са сцягамі, зноў малююць муралы. За перашкоду ў навядзенні парадку Барсукоў паабяцаў нават крымінальную адказнасць. Я боюсь, я думаю, что очень много кто боится, почти все боятся. Но запугать людей уже как раньше нельзя. Я думаю, уже не запугаешь. Наоборот, люди сильнее стали, более сплоченней, смотрят на все как-то по-другому. Мы наблюдаем здесь рождение нации, скажем так, какой-то проход подросткового периода. Вот эта выученная беспомощность, которая у нас была, она постепенно исчезает. Мы уже перешли тот рубеж, когда нас можно чем-то запугать, и такие запугивания носят нелегитимный характер, и они не стоят ничего. За час навядзення ўзорнага парадку былі затрыманыя некалькі асобаў. Некаторыя з іх адміністратары дваровых чатаў. Самыя ж гэтыя чаты перайшлі пад кантроль невядомых, да змянілі аватаркі на дзяржаўныя герб ці сцяг. Рэпрэсіі маюць і адваротны бок, на які не разлічваюць улады, адзначае сацыёлаг. Хвалі рэпрэсій яны падвышаюць значнасць гэтых дзеянняў у нашых у нашых вачах. Кожны крок, які павінен, па ідэі, напэўна, сцішыць пратэсты, спугаць людзей ці заставіць іх не рабіць тое, што яны робяць, ён выклікае зваротную рэакцыю і толькі актывізуе менавіта тыя формы дзеяння, на якія больш іх удавяць. Спробы навесці ў Менску парадак трываюць. Сёння на вядомай плошчы пераменаў, дзе забілі Рамана Бандарэнку, перафарбавалі бела-чырвоныя лаўкі. Алена Дубовік, Белсад. Тым часам расійскі Уладзівасток ужо 6-й дзень змагаецца з наступствамі прыроднага катаклізму. Без цяпла і асвятлення дагэтуль жывуць больш за 60 000 жыхароў. Ваду людзі здабываюць, падаграючы снег. Пра жыццё без выгодаў мае калегі. Так от машины чистим сегодня. Пацярпелым ад ледзянога дажджу жыхарам Уладзівастоку, якія амаль тыдзень жывуць без святла і цяпла, дапамагаюць 2500 валанцёраў. Развозяць ежу, прапаноўваюць пераначаваць і падсілкаваць электрапрылады. Хто можа, перасоўваецца аўтамабілем да бензастанцыяў, каб заладаваць мабільныя тэлефоны. Перамяшчэнню пешу, як бачым на відэа, умовы не спрыяюць. За провод держись. Что делать? На дапамогу прыходзяць і мясцовыя бізнесоўцы, якія бясплатна раздаюць ежу і прапаноўваюць душ. Парикмахерский зовут бесплатно у них помыть голову, и мы вас напоим чаем, и вы сможете у нас подзарядить телефон, кафе тоже зовут к себе, там что-нибудь съесть. На сайце Мінабароны паведамляюць, што Прыморскаму краю надаецца уся неабходная дапамога, размяшчаюцца палявыя кухні. На партале выдання «Уладзівасток навіны» паведамляюць пра падключэнне камунікацыі ў некалькіх жылых масівах. Видно, что старается, и коммунальные службы работают. В общем, движение идет после такой стихии выжить, как говорится, и
быстренько скоординировать все действия тоже непросто. Поэтому кто бы ни говорил, что мы бы сделали лучше, ну, пока никто не сделал. Але ў сацыяльных сетках людзі абураюцца. Все, с кем я разговариваю, все люди в городской группе, которая Владивосток называется в Фейсбуке, они все пишут, что нас бросили, что, ну, как бы хозяев города просто не видно, что ничего не делается. Все, что делается руками самих людей. Сами люди выходят, там, не знаю, с какими-то пижнями, кувалдами, там, колупать эти лестницы возле своего дома. Сами люди выходят собирать этот валежник. Мясцовыя ж улады нават не паведамляюць жыхарам, калі можна разлічваць на аднаўленне камунікацый гораду. Валерия Кирычева, Ольга Старостина, Белсат. Это были все материалы на сегодня. Зазирайте частей у наш телеграм-канал. Там самая апошняя информация с Беларуси. Я ж с вами развітваюся. Пасля выдания объективу глядите размову Владимира Мацкевича с сябрам координационной рады Дмитром Круком, які даў прогноз адносна развіцця айчыннай экономики у ближайший час.